Сябры, вітаю! А ў нас у эфіры працяг гісторыі яснавяльможных паноў Абуховічаў. Мы мінулы раз завіталі ў Вялікую Ліпу, у двор, якім гэты род валодаў цягам некалькі стагоддзяў. Але спадчына Абуховічаў не абмяжоўваецца толькі вялікаліпскім дваром. Мяне клічуць Павел, я даследчык нашай гісторыі, кандыдат гістарычных навук, і я вам пакажу спадчыну Абуховічаў. Выпраўляемся. Вяртаемся, сябры, ў Вялікую Ліпу зноў, бо Абуховічы тут не толькі пабудавалі сабе двор, але яны былі шчодрымі фундатарамі для розных царкоўных устаноў. Яскравы прыклад. І зноў жа, унікальная, непаўторная, мураваная царква у Высокай Ліпе. Ёсць ліпа вялікая, а ёсць высокая. У высокую цяперака пакрочым. Сядзіба Абуховічаў у Вялікай Ліпе знаходзіцца за маю спіну. Да, там быў двор, адсюль добра бачын ракурс на тое, якой яна была, добра прасочваюцца абаронныя валы. Але шляхта будавала не толькі сябе утульныя гняздечкі для сваёй сям'і. Наша шляхта лічыла справай гонару у тых паселішчах, дзе яны жывуць, узводзіць заможныя, непаўторныя і адметныя цэрквы ці касцёлы. Абуховічы не выключэнне. Яны ўзвялі шыкоўную барочную мураваную царкву. Царкву атачае шыкоўны мураваны паркан. Калі ён быў узведзены, можна даведацца з каменя, дзе напісана дата. Сам паркан ён, канешне, заслугоўвае ўвагі. Гэта мураваныя сцены, вежачкі, гэта такая настальгія па даўніх замкавых часах. А вось, калі ён быў пабудаваны, хто уважлівы і хто завітае сюды, у Высокую Ліпу, можна пабачыць. Там усё напісана. А побач з царквой, канешне ж, знаходзяцца прыходскія могілкі. Прытым не проста могілкі, а пахаванні мясцовай эліты. Побач з царквой у былыя часы хавалі святароў гэтай царквы, іх пахаванні захаваліся. І таксама тут, каля гэтай царкоўкі, захаваліся капліцы пахаванні мясцовай шляхты. Але наша спадчына, асабліва ў такіх цудоўных куточках, дзе мы знаходзімся, яна праяўляецца не толькі ў сценах, званах ці барочных прыгожых купалах, спадчына праяўляецца ў дробязі. Напрыклад, вось штыр з калечкам. Здавалася, проста нешта тырчыць са сцяны. Але, сябры, гэта даўняя спадчына. Гэта напамін пра былыя часы, калі тут не было электрычнасці. Вось сюды, у даўнія часы, вывешвалі і чаплялі ці то газоўкі, ці то свечы, каб людзі бачылі дарогу да храму. Напрыклад, калі здараліся усенашныя набажэнствы, там на Вялікдзень ці на яшчэ якое свята, канешне, было цёмна. Адчынялася дзвер царквы, выходзіў святар ці царкоўны служка і на гэтыя штыры вывешываў свет, каб людзям было бачна, куды ісці. А побач з царквой знаходзіцца вынесеная вежа-звонніца. Гэта таксама завядзёнка архітэктуры канца 18 стагоддзя. Яна сягае ў тыя даўнія часы, калі звонніцы будаваліся побач з храмамі. Гэта унікальны помнік архітэктуры. Вясковая мураваная барочная царква. Звярніце ўвагу на яе архітэктуру. Пластычны фасад, прыгожы белы блакітны колер. На фасадзе нішы для статуй. Царква асвечана ў гонар пакрова Божай Маці, і яе абраз знаходзіцца над уваходам. Гэта Вялікаліпская царква. Сябры, калі б трэба было скласці рэйтынг сімвалаў нашага Вялікага княства Літоўскага, архітэктурных, я б абавязкова туды б уключыў гэтую цудоўную царкоўку. Чаму? А проста асэнсуйце. Вясковая, мураваная, у стылі барока царква канца 18 стагоддзя. Чым не сімвал нашай даўняй цывілізацыі? Мясцовая эліта пахаваная тут, побач з царкоўкай. Але ж, сябры, пытаннічка. Дзе ж знайшлі свой вечны супачын самі Абуховічы, уладары гэтага маёнтка? Старэйшыя Абуховічы, ужо згаданы намі ў папярэдняй серыі, Філіп Абуховіч, яго дзеці, яны былі пахаваныя ў Наваградку, у фамільным склепе пры калегіуме езуітаў. Ад яго нічого не захавалася, няма ўжо таго месца. Дык вось, мусіць,
нашчадкі нешта адчувалі, што фамільны склеп не захаваецца, і пабудавалі сабе тут капліцу недалёка ад маёнтка. І мы яе, канешне ж, пабачым. Першыя прадстаўнікі роду Абуховічаў, як мы казалі, пахаваныя ў Наваградку былі, у скляпеннях езуіцкага касцёлу. Але іх нашчадкі, тыя Абуховічы, якія валодалі сядзібай у 19 стагоддзі, знайшлі свой вечны супакой у гэтай цудоўнай капліцы. Час не быў літасцівы да яе, ад калісьці прыгожай каплічкі ў стылі новай готыкі засталося немат. Але захаваліся сцены, крышачку захавалася інтэр'ераў, яна яшчэ нас чакае. То спадчына Абуховічаў сапраўды не абмяжоўваецца толькі маёнткам. Іх родавае пахаванне – гэта частка нашай спадчыны. Род Абуховічаў быў пахаваны не толькі ў фамільнай капліцы, але і на гэтых каталіцкіх могілках побач. Гэта старадаўнія могілкі. Канешне, ад капліцы мала што захавалася, але дзе-нідзе ёсць помнікі прадстаўнікоў роду, якія знайшлі вечны супачын побач. Напрыклад, надмагілля Вацлава Абуховіча, які памёр у далёкім 1889 годзе. Хто ведае, можа, менавіта ён купляў кнігі ў ліпскую бібліятэку, ён дбаў пра інтэр'еры, займаўся добраўпарадкаваннем сядзібы. Род Абуховічаў быў вялікім. Канешне, у шляхты былі вялікія сем'і, і не ўсе дзеці хацелі жыць разам са сваімі бацькамі. Быў у гісторыі Абуховічаў такі персанаж, як Напалеон Абуховіч. Ён прынцыпова пакінуў бацькоўскі дом і пабудаваў сабе сваю сядзібу. Што праўда, арыгінальнасці ў пабудове свайго ўласнага гнязда ён не праявіў і пабудаваў сядзібу падобную да той, якая была ў яго бацькоў. І гэта, сябры, вельмі годнай аказалася справай. Дзякуючы сядзібе, куды мы зараз выпраўляемся, можна пабачыць, як выглядала сядзіба ў Вялікай Ліпе. Тут жа захаваўся і гаспадарчы двор Абуховічаў. У Вялікай Ліпе, дзе мы ўжо былі, там гаспадарчыя пабудовы нашага часу не прычакалі. Ну, так склалася, усякае бывае. А вось тут, сябры, захавалася вельмі вялікая вінакурня. Менавіта тут, на сваёй вінакурні, Абуховічы здабывалі свой дабрабыт, карысталіся плёнамі сваіх палеткаў. Справа тут у 19 стагоддзі бурліла ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Ну, цяпер ад вінакурні захаваліся такія романтычныя крушні. Сябры, ацэніце маштабы гаспадарчага двара Абуховічаў. Калісьці тут жыццё бурлела. Сюды падводы прывозілі на конях, у брычках, зерня, солад, стаялі перагоначныя кубы. Справа ішла. Цяпер у гэтым ціхім заміраваным куточку цішыня, мір і супакой. Так склалася гістарычна. У Вялікай Ліпе сядзіба не захавалася. Але ў адной вёсачцы, недалёка ад Несвежа, у ваколіцах гэтага гораду, недалёка ад Ліпы, сядзіба Абуховічаў усё ж такі ёсць. І дзякуючы таму, што сцены тут захаваліся, мы можам уявіць і маштаб вялікаліпскай сядзібы. Нагадаю, сябры, што гэту сядзібу пабудаваў Напалеон Абуховіч. Ён зрабіў гэты чын дзеля таго, каб даказаць сваім бацькам, што ён гэтаксама самадастатковы і можа уласна весці сваю гаспадарку. Дзякуючы яго такім учынкам мы можам пабачыць сапраўдную сядзібу Абуховічаў. Што праўда, яна, канешне, не стварае ўражання яснавяльможнасці. Ну, час быў да яе бязлітасны, але што зробіш? Хадземце глядзець. Дзякуючы сеням, бакавому ўваходу ў сядзібу, можна ацаніць яе маштабы. Глядзіце, якое вялікае арачнае акно. І гэта яшчэ, сябры, не парадная заля. Гэта толькі бакавы ўваход. Для слугаў, якія ў бакавым флігелі, што не захаваўся, гатавалі для яснавяльможнага панства каву, іншыя стравы, вось праз дзверы прыносілі, праходзілі ў галоўны калідор. І, канешне, тут цяпер панствам зусім духа і не адчуваецца. Тут жывуць зусім іншыя паны, там розныя бярозкі, дубкі, але дух мінулага. І калі мы ўключым з вамі фантазію ўяўлення, то мы можам уявіць, якой гэта маштабнай і заможнай сядзіба была.
І гэта не галоўная сядзіба. Гэта проста дом Наполеона Абуховіча. Такая яна, сябры, спадчына яснавяльможных паноў Абуховічаў. Гэты шляхецкі род увайшоў у гісторыю. Яны пакінулі нам годныя сцены. Не ўсё захавалася, спадчына раскінута па ўсіх ваколіцах. Каб яе пабачыць, больш пачуць пра прадстаўнікоў рода, шчыра запрашаем на нашыя вандроўкі. Абавязкова глядзеце ўсе нашыя відэо, і вы даведаецеся шмат чаго цікавага пра гісторыю нашай бацькаўшчыны.